Добрый день, даражэнькія! З вами Надзейка, і сёння я прыгатую царскія крупяныя бліны. Нічога складанага тут няма, таму што для іх прыгатавання нам патрэбны толькі грэчка, мука, яйка, вада і соль па смаку. Вада нам была патрэбна для таго, каб заліць грэчку на ноч, і толькі на другі дзень мы можам гатаваць цеста для бліноў. Пачнем рабіць цеста, дадаем яйка, муку і соль. Смазываем патэльню алеем, выкладываем цеста и робим невялічкі блінчик. Вось такі атрымаўся прыгожы румяны блінчик. Прыйшоў час паспрабаваць нашы царскія крупяныя бліны. Мне вельмі цікава, што тут атрымалася. Як і заўсёды, страва нескладаная і вельмі смачная. Абавязкова прыгатуйце царскія крупяныя бліны на сваёй кухні. Да пабачэння, да новых сустрэч!